Тематычны эфір да 85-годдзя вялікага тэатра Беларусі. Большой тэатр Беларусі это как родной дом. З 8 гадзін раніцы да 11 увечары. 15 гадзін эфіру тэлеканала, прысвечаных вялікаму тэатру Беларусі. Банальна звучыць, но говорят, тэатр наша жыць, на самом деле это так. Гісторыя і сучаснасць айчыннай оперы і балета праз лепшыя фондавыя запісы. Тебе могуць памочь, падсказаць за кулісамі, а ты выйшаў на сцэну і ўсё. Ты адзін. Знакавыя пастаноўкі тэатра і святочныя прэм'еры. Служу этому тэатру уже 42 сезон. И представіць сваю жыць мне тэатра, ну это просто невозможна. А таксама юбілейны дакументальны фільм 85 сезон Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра оперы і балета Рэспублікі Беларусь. Глядзіце 25 мая толькі на Беларусь 3.